Эй, сегодня у нас крутота. Будем тестовать микрофоны. Так, это не микрофон. Итак, глядите. Я купил разные вот такие капсулы микрофонные. И мне цікаво, які добрые, які недобрые. Тут яны все no-name, амаль усе. Калі не no-name, я вам скажу. Итак, цифра 1. Яны ўсе будуць у Zoom H4, Zoom H5. Я зрабіў вось такі перахаднічок. І сюды будет проводочком подключаться микрофон. Минус, плюс. Подписано. Будут уключаться. Вось. И дублем буду записывать. Проговорывать буду некие разы с прымаўкамі. Аднолькавыя. Так. Итак, цифра 1. Некие вось такие. No name. Дальше. Цифра 2. Некие вось такие. No name. Цифра 3. Некие такие. No name. Так, далее цифра. Где 4? Вот. 4. Одины не no name. Panasonic VM61A 102A. Это модель. Называется Олег. Это может быть подробка. Каштуе $1 з чымсьці. Ось один такі мікрафон. Усе астатнія, я не ведаю, калі 10 центаў, магчыма. Так, это 4. Дальше 5. 5 гэта... тут целая коробка капсулей. То есть, напэўна, 100 штук каштавала $1. То есть, один микрофон за 1 цент. Ось калі гэта добрый микрофон. Будзе на ўсё жыццё. Так, это 5. Далей. 6. 6 гэта я разабраў микрофончик. Ён часто выкарыстоўваецца для этих. Вось яго корпус. Утыкаецца ў тэлефон знізу, вось такая частка, а гэты микрофончик чапляецца кудысьці на адзежу. Вось, я разабраў і цікава, што там за микрофон у такой штучкі. Гэта 6. Далей. 7. Гэта з Bluetooth гарнітуры микрофончик, таксама маленькі, які я самаробку рабіў. Цікава. 7. Далей. 8. Гэта вось такі капсуль, гэта дынамічны, гэта ўжо не для петлічкі. Вось, дынамічны мікрафон, просто паслухаць. Гэта, напэўна, напрыканцы будзе, таму што гэта другі тып мікрафона. 8. Далей. 9. 9 гэта вось такі набор. Тут, напэўна, две петлічкі і шмат розных перахаднікоў. Каштавала вельмі танна. То есть, усё тоже $1 ці 2. Так, 9. Далей. 10 гэта вось такі дынамічны мікрафончик. Дынамічны аддзельна. 10. Далей. 11 гэта мікрафончик для наушникаў. Мобіусов моих. 11. Далей. 12. Гэта вось такие уже зробленные петлички, тоже по $1. Так, это петлички вось сюды. Это у нас 12. Далей. 13 гэта вось такая некая петличка была китайская. Яна не падабалася, як она працавала без провода. Вось. І я вырашыў паслухаць толькі яе капсуль. 13. Далей. 14 гэта микрофон, які я разбіраў у папярэднім відосіке. Вось, то есть ён не працуе, але паслухаць капсуль на яе дынамічны будзе цікава. Итак, 14. Усё. Ну і можна зрабіць нулевы ці 15. Гэта паслухаць мікрафоны самого гэтага зума. То есть тут добры мікрафон, і ён будзе, вось гэты мікрафончыкі, яны будуць як эталоны. Эталоны для нашага простага
домашнія здымкі відосаў. Вось. Все, пагналі. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацькі і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Баці і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Якім я карыстаюся. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць. Бацька і маці ад Бога ў хаце. Бацька і маці ад Бога ў хаце, хто іх зневажае, добра не знае. Якое карэнне, такое і насенне, дзетак узгадваць, ні курак нас клікаць.